І гэта вельмі важна для Пуціна, і за гэтым будзе вельмі важліва назіраць Лукашенко. Гэта вот тое, што ў постсавецкай прасторы і асабліва Расійскай Федэрацыі ёсць такое словазлучэнне нельзя, но можно. По пунктах фармальна. Ёсць закрытае неба Еўрапейскага Саюза для авіякампаній Расіі. Так званы лётны атряд Расіі, гэта ўрадавыя самалёты, гэта таксама расійская авіякампанія. Другое. Ёсць падпісаны, ратыфікаваны рымскі статут і вызнання мандату міжнароднага крымінальнага суду краінамі Еўрапейскага Саюзу. Цяпер глядзім. Еўракамісія ўжо сёння заявіла, што быццам бы санкцыі не тычацца Пуціна ці Лаўрова. Гэта азначае, што дзеля нейкай вялікай мэты нельга, але можна. Прашу прабачэння, санкцыі датычна лётнага атряда Расіі ніхто не адмяняў. Другое. Ордер міжнароднага крымінальнага суду і юрысдыкцыя міжнароднага крымінальнага суду, гэта тое, што прапісана на рымскім статуце, гэта ратыфікавана сярод іншых і Угоршчыны, і іншымі краінамі. Таму для Пуціна вельмі важна, гэта дэманстрацыя таго, што вось нельзя, но можна. Што, аказваецца, можна праціснуць гэтыя санкцыі нават пры любых умовах. І менавіта дзеля гэтага была выбраная Венгрыя, Угоршчына. Цалкам можа быць, што гэта была прапанова Расіі. Калі гэта была прапанова Трампа, гэта таксама не праблема, таму што другі складнік нельга, але можна. Гэта ў выпадку, калі папрасіў нехта больш моцны, больш старэйшы, але тады для Еўрапейскага Саюза яшчэ горшыя высновы, гэта пытанне, а дзе суб'ектнасць Еўрапейскага Саюза. Вось, я вот да этого хацеў скіраваць. Таму Пуцін цудоўна разумее, скажем так, эту комбинацию. Для Трампа, в принципе, вот каштоўнасці міжнароднага крымінальнага суду, суб'ектнасці ЕС, яны не маюць абсолютно ніякага значення, таму Трампу все одно. А вось для Пуціна гэта важна. І калі будзе вот першы такі прэцэдэнт якраз такі такіх саступак палітычных на просто дзеля того, каб два чалавекі пагаварылі у Венгрыі, то гэта азначае, што пасля гэтага прэцэдэнта можна будзе гаварыць у тым ліку пра замірэнне в Украіне з нейкімі кампрамісамі у бок Крымля, таму што нельга, але можна. Таму гэта не пра мірны працэс, які пачнецца хутка, гэта якраз такі пра стварэнне такіх юрыдычных пастачак альбо палітычных пастачак на будучыню. Ну, а чаго ў гэтым выпадку Крэмль тады дамагаецца? Якімі пастачкамі скарыстацца? Нейкія замацаваць тэрытарыяльныя дасягненні або зняцце санкцыяў, чагосьці яшчэ, на вашу думку? Для Крымля станам на сёння выхад з вайны – гэта пытанне не тэрыторыі. Таму што Пуцін кажа, што ён ваюе супраць калектыўнага захаду. Гэта пытанне палітычных кампрамісаў і палітычных саступак, якія б вярталі Расіі хаця б некую уяву, некую, скажем так, мрою пра статус геапалітычнага лідара. І, адпаведна, для Расійскай Федэрацыі заканчэнне вайны альбо прыпыненне вайны супраць Украіны, таму што пра заканчэнне гаворкі не ідзе, гэта патрэбны саступкі якраз такі з боку НАТО, з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, з боку Еўрапейскага Саюза. З боку Злучаных Штатаў Амерыкі, тэарэтычна яны ёсць, іх дасягнуць не так цяжка. З боку НАТО, напрыклад, фіксацыя таго, што Украіна не стане часткай альянса. З боку Еўрапейскага Саюза тут трэба падумаць. І якраз такі у дадзеным выпадку такія патрабаванні, такія альбо пажаданні, яны мусяць быць падмацаваны практычнымі кейсамі, што той же самы ЕС ужо адыходзіў ад прынцыпаў сваёй палітыкі. Зараз мы маем сітуацыю, калі ЕС адыдзе ад прынцыпаў сваёй палітыкі. Яшчэ раз, юрыдычна, дакументальна зафіксаваных. Ну вось і цікава па этой суб'ектнасці еўразвязу, і тут мы ўжо, можа, і да Беларусі падыдзем бліжэй, хоць я яшчэ думаў запытацца по этой цяперашняй сустрэчы з Зеленскім. Вы у сваёй ацэнцы на Фейсбуку на сваёй старонцы сказалі, што нічога важнага там нет, яны проста ветліва адзін з адным паразмаўляюць, не пасварыцца, і гэта ўжо будзе поспех. Але, на вашу думку, самае важнае мае адбыцца заўтра і паслязаўтра для Зеленскага, для Украіны. Што гэта? Так. А гэта тое ж самае, што было пасля Анкоріджа, тое ж самае, што было пасля сваркі ў авальным кабінеце, таму што ёсць пазіцыя Трампа, і як бы ён не уяўляў сябе, скажем так, сусветным лідарам, ёсць пазіцыя іншых палітыкаў, ад якіх, тым ліку, залежыць і магчымасць рэалізацыі той ж самай канцэпцыі МАКа. У першую чаргу гэта еўрапейскія лідары, гэта лідары Турэччыны, яшчэ шэраг краінаў.
І таму пасля гэтага, ну, фактычна, безвыніковага раунда перамоваў для Зеленскага вельмі важна будзе, пачуць, што прапануе гэтым разам Пуцін, альбо з чым ён звяртаўся да Трампа, гэта ўсё абмеркаваць і выпрацаваць супольную пазіцыю рэакцыі, супольную пазіцыю, скажем так, давядзення свайго бачання на працяг і замарозку альбо заканчэнне вайны, супольную з еўрапейскімі партнёрамі і не толькі. Ну, а ўласна, Таму як паўтарэнне таго, што было ў Лондоне, паўтарэнне таго, што было пасля ў розных краінах Еўрапейскага Союзу, фактычна кааліцыя, яка стваралася вакол Украіны. Вось гэта для Зеленскага будзе задача нумар 1 у бліжэйшы час. Добра, калі ўсё ж такі сустрэча да Беларусі пяройдзем, але апошняе, што я б хацела таксама пачуць ад вас вашае меркаванне, што ж тады рабіць захаду, краінам еўразвязу, што рабіць з адзінай пазіцыяй, калі вось такія выключэнні магчымы, і магчыма прыехаць, нягледзячы на ордэр на арышт, на нейкія абмежаванні і санкцыі Пуціну ў Вугоршчыну, як гэта адлюструецца на адзінстве? Ну, а Еўрапейскі Союз, он і так знаходзіцца дэ-факта ў крызісе, просто ёсць некалькі адкладзеных крызісаў. Давайте узгадаем старую канцэпцыю Еўропы розных хуткасцяў, якая ў свой час вельмі не падабалася, у тым ліку кіраўніцтву Польшы. Давайте узгадаем рост еўраскептычных настрояў у розных краінах Еўрапейскага Союзу. Давайте узгадаем французскую ідэю аўтанамізацыі еўрапейскай палітыкі, то бишь адвязкі ад фарватара палітыкі Злучаных Штатаў Амерыкі. Нарэшце мы маем трансфармацыю сусветнага парадку, дзе гаворыць пра два геапалітычных цэнтра, гэта Вашынгтон і Пекін. І пытанне, а дзе тут Брюссель? Таму што калі выразнай асобнасці свайго бачання сваёй палітыкі Еўрапейскага Союза не будзе, то ў такім выпадку Еўрапейскі Союз гэта проста, ну, як бы сказаць, такі шчодра накрыты стол для того, каб больш моцна там што-нибудь паелі, што-нибудь пакінулі, якісь абедкі. Я не думаю, што гэта падабаецца для краінаў ЕС. Адпаведна, самастойная палітыка больш хутка прыняцця рашэнняў, гэта ў тым ліку трансфармацыя сістэмы прыняцця рашэнняў унутры ЕС. Гэта азначае, што таксама крызіс адносінаў між краінамі, які можа альбо стаць пачаткам вялікіх праблем, альбо можа перавесці Еўрапейскі Союз на больш, скажем так, у больш моцны фармат, больш такі згрунтованы, можа быць, больш рэзкі ў нейкіх дзеяннях. Але вот гэты раунд, ну, зараз фактычна сустрэчай у Венгрыі палітыка Еўрапейскага Союза атрымала такі добры хук, альбо, калі хочацца, саплівы хук. Так, ну але чаканні вялікія ад Брюсселя, ад яе моцы, што нарэшце пакажа прынамсі з боку беларускіх дэмакратычных сілаў. І што вы так паспехалі? Ну, чаканні ёсць. Мы ўвесь час, калі ён пакажа моц, так, і волю палітычную, чулі, не чулі, ведалі, не ведалі. Так, ну, пра Амбразевіча вы нашага пасла. А давай, уласна, падвядзем для гледачоў, бо Беларусь спрабуе наладзіць дыялог з краінамі еўразвязу на фоне збліжэння ЗША. Прынамсі, гэта сцвярджае агенцтва Reuters. Паводле інфармацыі журналістаў, пасол Менску ў Ватыкане Юрый Амбразевіч спрабуе сустрэцца з еўрапейскімі дыпламатамі і данесці да іх новую пазіцыю ўладаў нашай краіны. З беларускім чыноўнікам ужо спаткаўся прынамсі адзін дыпламат. Акрамя таго, Амбразевіч акрэдытаваны таксама пры амбасадзе Беларусі ў Францыі, рассылае еўрадыпламатам лісты з прапановую сустрэцца. Як кажуць крыніцы Reuters, пасланнік Лукашэнкі спрабуе запэўніць суразмоўцаў, што Беларусь хоча выйсці з-пад кантролю Масквы і можа адыграць ролю ў заканчэння расійска-украінскай вайны. Да такіх крокаў Менск быццам падштурхнула паляпшэнне адносінаў з ЗША. Аднак еўрапейскія чыноўнікі ставяцца да сігналаў з Менску скептычна, канстатуе Reuters. Спадар Ігар, ну і, можа, чулі вы пра эту прапанову Шрайбмана, нашага эксперта Артёма, Зміцер-Крук, эканаміст, і Кацярына Дзякала, так, праваабаронца, юрыстка, прапанавалі план перазагрузкі дачыненняў паміж еўразвязам і Беларусю, дарожную карту. Вельмі там все прыгожа апісана. Мне яна
чымсьці нагадала, памятаеце, такія былі яшчэ 12, дарожная карта 12 пунктаў па збліжэнню паміж Брюсселем і Менскім каля 10-го года, таксама там вызваліць палітвязняў, там правесці свабодныя выбары. У выніку эта карта не была прынята бакамі. А пры якіх акалічнасцях, вось, калі казаць пра той моцны Брюссель, пры якіх акалічнасцях Брюссель будзе гатовы вось адмовіцца ад цяперашняй, бо як бы там не было, але жорсткай пазіцыі датычна Менску, так, санкцыйнай і ціску. Ну і сапраўды можа і паказаць сваю сілу праз нейкімі вось такімі крокамі і рашэннямі, можа нечаканымі, як прапануе Шрайбман, што паступова в абмен крок за крокам вызвалілі палітвязняў, мы адмянілі санкцыі, рухацца ў такім накірунку. Як вы перспектывы гэта ацэньваеце? Ну, у пэўнай меры перспектывы перамоўных трэкаў яны пазітыўныя, гэтыя трэкі будуць развівацца, прычым яны будуць развівацца адразу некалькімі накірункамі, таму што задача Абразевіча гэта якраз такі выхад на ядро Еўрапейскага Союза, на Брюссель, у першую чаргу. Але давайте паглядзім краіны ўсходняй Еўропы, ту ж самую Літоўскую рэспубліку, Латвію, Польшу, амерыкана-беларускі трэк, амерыкана-кітайскі трэк. Тут мы будем мець таксама дынаміку, ну, в прынцыпе, ўжо маем, таму што ёсць дынаміка па Польшы, размова пра памежныя пункты, з іншага боку, дэманстрацыя таго, што нават з пачобытам штосьці можа быць вырашана. Ёсць пэўная дынаміка, якая не падабаецца частцы дэмакратычных сілаў з офісам Светланы Ціханаўскай Літоўскай Рэспубліцы, але гэта таксама укладаецца зноў-такі у тое ж самае пуцінскае, што можа быць скочыць праз голову. Але чаму тады Абразевіч? Чаму гэта такая асоба? Дазвольце, я скончу. Просто адыход з Менску ад Масквы, вот то, што калі гэта сапраўды беларускі пасланнік гаворыць, ён магчымы першую чаргу за кошт разблакіроўкі лагістыкі, таму што немагчыма казаць пра любы геапалітычны дрейф, калі эканамічна твая лагістыка залежыць або ідзе цалкам праз тэрыторыю дзяржавы, ад якой ты думаеш дрейфаваць. Ну, гэта просто банальна немагчыма. Далей глядзім на мапу. Разблокіроўка міжнароднай лагістыкі і экспорт. Гэта нават можа не быць адкрыццём рынка. Гэта доступ да партоў. Украіна воюе. Астаюцца 3 краіны. Латвія, Літоўская Рэспубліка, Польша. З Польшай ёсць праблемы, з аднаго боку, замены калёсных параў, то бишь розная шырыня каліны, але ёсць большыя партовыя магутнасці. І ёсць недапрацаваны, скажем так, або недавычарпаны, зважаючы на змены аб'ёмаў транзіту Кітай, Еўропа, транзітны патэнцыял да партоў па заходнім накірунку, таму што па паўднёва-заходнім там загружана украінскімі таварамі. Літоўская Рэспубліка і Латвія, змены калёсных параў няма, ёсць парты. Причем з Літоўскай Рэспублікай, давайте узгадаем Клайпеду. І калі будзе рашэнне Злучаных Штатаў Амерыкі, што в абмен на нешта штаты будуць праціскаць доступ да партоў, то тады атрымаецца, што калі краіны, прынамсі ўсходняй Еўропы, Польша, Латвія, Літоўская Рэспубліка не змянілі самі свае пазіцыі, не зважаючы нават на пазіцыю Брюсселя, то яны кажуцца у пройгрышнай сітуацыі, бо ў гэтай перамоўнай трэк яны не здолеюць уставіць свае нацыянальныя інтарэсы. Адпаведна, пэўны дрейф, пэўная спроба запачаткаваць уласныя перамоўныя альбо кансультацыйныя трэкі з Менскам пачалася ў Польшы. Я не здзіўлюся, калі даведу, што яна пачынаецца з Літоўскай Рэспублікі. Не здзіўлюся, калі даведу, што яна пачынаецца з Латвіі. І тут вяртаемся паралельна з гэтым. Афіцыйны Менск працуе якраз такі праз Францыю, будзе працаваць на Брюсселі і так далей. Таму у той ці іншай ступені, але цяперашні стан такого палітычнага супрацьстаяння будзе змяняцца. Змяняцца на збліжэнне, з вашых словаў? На збліжэнне пазіцыі і інтарэсаў? Не абавязкова на збліжэнне пазіцыі. Яшчэ раз, гэта можа быць абсалютна розна. Проста у Злучаных Штатаў Амерыкі ёсць свае рэзоны. Гэта рэзон не дапусціць, каб калі будзе змяншацца ўплыў Расіі, каб Беларусь стала кітайскім форпостам, а заадно зменшэнне ўплыву Расійскай Федэрацыі. Таму што пытанне, што рабіць з Беларусю пасля вайны, яно актуальна. Для краін Еўрапейскага Саюза, якія маюць супольную мяжу з Беларусю. Пытанне таксама, што рабіць пасля вайны, як выходзіць са спіралі эскалацыі. Для Еўрапейскага Саюза якраз такі за кошт таго, што ёсць
палітыка, якая вельмі доўга узгадняецца ўсіма, але зараз яна таксама ўжо крытыкуецца нават унутры еўрапейскай частка краіны, та ж самая Венгрія, Славаччына і так далей, узнікае пытанне, а якім чынам трансфармаваць. Для Злучаных Штатаў зразумела, і гэта амерыканскія аналітыкі, блізкія да рэспубліканскай партыі, пісалі, прыводзячы ў прыклад нават і Самосы, і ўсіх іншых, што, маўляў, Злучаныя Штаты Амерыкі дзеля геапалітычных інтарэсаў маюць цудоўны досвед працы і з аўтакратамі, і з дыктатурамі, і з тыраніямі. Для краін усходняй Еўропы гэта пытанне выжывання, гэта пытанне стварэння нейкай інфраструктуры бяспекі, эканамічнай інфраструктуры. Гэта таксама зразумела пытанне для Еўрапейскага Саюза. Вот тут мы вяртаемся зноў-такі да таго, з чаго пачалі, што знешняя палітыка ЕС мае быць трансфармавана праз трансфармацыю сістэм прыняцця рашэнняў унутры Еўрапейскага Саюза. Без гэтага, на жаль, будзе хутчэй рэактыўная палітыка, гэта азначае, змяняюцца знешнія варункі, но ЕС штосьці прыдумае сабе.